так здарылася, што вось у матулі была шывальная машына, і вось, ну, пачалі гэта рабіць з матулі, ну, яна дапамагала, а потым зараз, ну, зараз я ўжо сам працую. Дадалася ад маці, ну, мне і прадзед шыў, і бабуля шыла, ну, то бок гэта такое нават, ну, не папрэш проціў генаў. Калі гэта пачнецца з маленькай футболкі звычайнай, а потым, ну, ён пачне цікавіцца гісторыяй, мовай, гэта такі, ну, гэта вялікі крок, ну, да нейкай будучыні, нават, ну, нават краіны нашай.